Государственная инспекция охраны животного и растительного мира, старший инспектор Супруненко. С целью прибыли сюда, я так вижу, рыбу половить. Правильно. Так, и в курсе, что сейчас весенний нерест рыбы происходит, поэтому я вижу, вы по одной удочке взяли с собой. Да? Запрещенного у вас ничего нет. Падобныя рэйды для супрацоўнікаў Пінскай міжраённай інспекцыі аховы жывёльнага і расліннага свету справа будзённая. Асаблівая ўвага да жадаючых парыбачыць падчас веснавога нерасту. Рыбачить можно только одной удочкой с одним крючком, либо одним спиннингом, оснащенной искусственной приманкой, с одним одинарным или двойным крючком. Тройной крючок также считается за один крючок. Все это время суток с берега, без захода в воду. Як сведчыць статыстыка, законапаслухмяных аматараў рыбнай лоўлі большасць. Глеб Сенькель у ліку іх. К рыбалке отношусь по-любительски. Когда есть время свободное, приезжаю на фидер половить. Сказали, что на Припяти хорошо рыба клюет. Решили половить. Мы соблюдаем законы, ловим на одну удочку, на один крючок, как положено. Закон не нарушаем. Аднак існуюць і такія, каму закон не пісаны. Між тым яны наносяць не толькі шкоду прыродзе, але і уласнаму кашальку. Нашими инспекторами на водохранилище Погост Пинского района было выявлено правонарушение с признаками уголовного наказания, так как ущерб составил более 100 базовых величин. На место происшествия была вызвана следственная оперативная группа. В настоящее время ведутся следственные мероприятия. Я думаю, что данное нарушение будет доведено до логического своего конца и завершится в суде. Калі фауне пагражаюць браканьеры, то флоры куды большая катэгорыя насельніцтва. Аматары прагулак на прыродзе нярэдка пакідаюць пасля сябе цэлыя горы смецця. Спосаб выхавання такіх – штраф у памеры да 20 базавых велічынь. Марыя Кобец, Кацярына Страха, Аляксандр Дзьячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».